мяне звольнілі. Слухай, ну гэта капец, канешне, але я табе адразу скажу. Я вось зараз табе паспачуваю, больш не буду ў гэта ўключацца. У цябе пастаянна нешта здараецца. Я мінулы раз табе 3 дні варыянты шукала, а ты нават не паглядзела. Кароче, скінь мне сваё рэзюмэ, я закіну ў наш чат. Больш нічым не магу дапамагчы. У самой завал. Як гэта звольнілі? Я ж табе казала трымацца за гэта месца. У чужой краіне працы не раскідваюцца. Чаму ты маўчала? Чаму не прасіла прабачэння? Адкрывай камп'ютар зараз жа. Каму ты там без працы патрэбная? Ой, мамаша, ну пры чым тут папрасіла прабачэння? Там вежа у доме кар'еры лягла. Гэта прастора ей так зачысціла ад таксічных вібрацый. Праца сышла, каб адкрыўся новы фінансавы поток. Трэба проста даверыцца сусвету. Калі табе кажуць, што ты сама вінавата, альбо прапануюць пачакаць поток з космасу, ты зараз у каго больш верыш? У тое, што ты ні на што не здатная, ці ў тое, што ты можаш з гэтым справіцца?